Бедна ж моя хатка расселася з краю між пяскоў каменняў, ля самага гаю, ля самага бору. На беражку лесу ніхто тут не трафі, хоць бы з інтарэсу. Як няма гарэлкі, няма куска хлеба, дык які ж інтэрас, каму сюды трэба. Да хоць няма хлеба, жабраваць не буду, пражыву якольвек ад працы, ад труду. Кепска ж моя хатка, падваліна згніла, і дымна, і зімна, а мне яна міла. Не буду мяняцца, хоць бы і на замкі, калок свой мілейшы, як чужыя клямкі. На страсе мох вырас, на маху бярозка, мільшая мне хатка, як чужая вёска. Сваталі же мне ў прыймы, у новую хату, на зямлю ражайну і дзеўку багату. Буду жыць, сказалі, як які пасесар, ездзіць парай коні, як сам пан асесар. Да мне даражэйшы вугал гэты гнілы, камень пры дарозе, пясок ля магілы. Як чужое поле, як дом мураваны, не аддам за сурдут каптан свой падраны. Клікалі ж у госці і клічуць суседзі, не пайду, не трэба, бо кажуць заедзі. Ад чужога хлеба губы абсядаюць, што чужога прагнуць, то сваё кідаюць. Я не кіну хаты, хоць вы мяне рэжце, не пайду да вас я хіба у арэшце. А хоць села і навет адарвалі б з дому, калісьці вярнуся б, як медведь з далому. Заваліцца й хата, зарастуць пакосы, усё б я вярнуся, хоць голы да босы. Нацягаў бы моху, зноў бы склеціў хату, якольвек патроху. Зрабіў бы камору, выкаваў бы жорны, усё ж свой хлеб еў бы, хоць бы сабе чорны. Ну дык жа адстаньце, нашто я вам трэба? Ці каб ваш хлеб есці, ці рабіць вам хлеба?